Зямлі нашай, Маці Каралева, пагук мальбы, літаніі святой, глядзіш на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаслаўляеш край адвечны Твой. Бязвер'я ноч мінула, зноў світае, у народзе нашым блік жыцця не згас, над Магілёўскім краем сонца сяе, надзеі знак бялыніцкі абраз. Успомняць сцежкі пілігрымаў крокі, успыхне памяць у народзе зноў, адкажуць эхам белыя аблокі званам жывым бялыніцкіх муроў. Зямлі нашай, Маці Каралева, пад гук мальбы, літаніі святой, зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ, адданы Твой. Зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ, адданы Твой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Серада. Кожную сераду молімся асаблівым чынам за ўсіх тых, хто нам дапамагае нашай супольнасці. Не толькі ў тых працах рамонтных, але таксама дапамагае нашай супольнасці ўзрастаць, молячыся за нас тут, на ўсходзе Беларусі. Гэтая найсвяцейшая ахвяра будзе служыцца ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, святая імша грыгарыянская. Перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. І праславім Яго псальмамі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашы ногі у брамах Тваіх, Ерузалем. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзіць пакаленне пакаленню Пана, каб паводле сведчання Ізраіля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дому Давіда. Прасіце спакою для Ерузалема, няхай спакой маюць тыя, хто любіць цябе. Няхай будзе спакой у мурах тваіх, дабрабыт у палацах тваіх. Дзеля братоў маіх і бліжніх маіх скажу я: спакой табе. Дзеля дома Пана Бога нашага буду жадаць дабра табе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Калі Пан не будуе дом, то будаўнікі працуюць дарэмна. Калі Пан не пільнуе горад, то вартаўнікі дарэмна чуваюць. Дарэмна, што вы рана ўстаеце, позна кладзецеся і хлеб есце галодныя. Бо свайму мілаванаму ён дае гэта, калі той спіць. Вось нашчадкі спадчына ад Пана, а плод улоння ўзнагарода. Быццам стрэлы ў цэльсіка, так сыны маладыя. Шчаслівы той чалавек, які імі напоўніў свой калчан. Ён не будзе саромецца, калі будуць яны размаўляць з ворагам у браме. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах і выбраў нас у Ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У Ім мы маем адкупленне Ягонаю крывёю, дараванне правінаў паводле багацця ласкі Ягонай, якою шчодра адарыў нас ва ўсялякай мудрасці і разуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі, паводле свайго падабання, якое раней паклаў ім для спаўнення паўнаты часу, каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на нябёсах і на зямлі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Молімся. Божа наш Ойча, будзь да нас літасцівы, каб, урачыста ўшаноўваючы таямніцу змёртвыхпаўстання Твайго Сына, разам з усімі святымі мы радасна сустрэлі Яго, калі Ён прыйдзе ў славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні тыя, хто спадарожнічаў Паўлу, прывялі яго аж да Афінаў, атрымаўшы наказ для Сілы і Цімафея, як мага хутчэй прыйшлі да яго і вярнуліся. Павел стаяў пасярод Арэапагу і сказаў: «Мужы афінскія, я бачу, што ва ўсім вы вельмі пабожныя. Бо калі я праходзіў і аглядаў вашыя святасці, я знайшоў алтар, на якім было напісана: «Невядомаму Богу». Тое, чаго вы, не ведаючы, пакланяецеся, я абвяшчаю вам. Бог, які стварыў свет і ўсё, што ў ім, будучы Панам неба і зямлі, жыве не ў святынях, збудаваных рукамі, і не з рук чалавечых прымае служэнне, быццам бы маючы ў нечым патрэбу. Ён сам дае жыццё і дыханне, і ўсё. Ён стварыў з аднаго ўвесь род чалавечы, каб жыў на ўсёй паверхні зямлі. Прызначыў устаноўленыя поры і межы іх рассялення, каб шукалі Бога. Можа, намацаюць і знойдуць яго, бо ён недалёка ад кожнага з нас. Бо ім мы рухаемся, жывём, рухаемся і існуем. Як некаторыя з вашых паэтаў сказалі, і мы род ягоны. Дык калі мы належым да Божага роду, то не павінны думаць, што боства падобнае да золата ці срэбра, ці каменя, ці выявы мастацтва, ці чалавечай фантазіі. І, нязважаючы на часы няведання, Бог цяпер абвяшчае людзям, каб усе і паўсюль каяліся, бо Ён прызначыў дзень, калі будзе справядліва судзіць свет праз чалавека, якога прызначыў, і даў пэўнасць усім, уваскрасіўшы яго з мёртвых. Калі пачулі пра ўваскрасенне з мёртвых, адны насміхаліся, а другія казалі: «Паслухаем цябе пра гэта іншым разам». Так Павел выйшаў ад іх. А некаторыя мужы далучыліся да яго і паверылі. Сярод іх быў і Дыянісій Арэапагіт, і жанчына па імені Дамарыс, ды іншыя разам з імі. Пасля Павел пакінуў Афіны і прыйшоў у Карынт. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Зямля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Зямля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Хваліце Пана з нябёсаў, хваліце Яго ў вышынях, хваліце Яго ўсе анёлы Ягоныя, хваліце Яго ўсе Ягоныя войскі. Зямля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Каралі зямлі і ўсе народы, князі і ўсе суддзі зямлі, хлопцы і дзяўчаты, старцы і падлеткі, зямля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Няхай славяць імя Пана, бо толькі Яго імя ўзнесена высока, веліч Яго панад зямлёю і нябёсамі. Ён памножыў моц свайго народа. Зямля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Спеў хвалы усім Яго пабожным, сынам Ізраэля, народу, які блізка да Яго. Зямля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Алілуя, Алілуя. Я папрашу Айца, і дасць вам іншага Суцяшальніка, каб быў з вамі навекі. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе, бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню абвесціць вам. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму сказаў я вам, што з майго возьме і абвесціць вам». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Хрыстос гаворыць, што Дух праўды навучыць нас, Яго вучняў, усёй праўдзе. І як жа важна, каб мы менавіта не паступалі ў нашым жыцці так, як гэтыя грэкі з першага чытання, якое пачулі, калі Павел прамаўляў у Арэапагу, пасярод Арэапага, каб мы не насміхаліся з слоў Хрыста, каб мы не казалі: «Паслухаем сабе іншым разам, не сёння. Можа, калісьці пасля, тады, калі ўжо будзем больш свабаднейшыя, тады, калі будзем не мець такой цяжкой працы, такіх шматлікіх абавязкаў. Паслухаем цябе іншым разам. Не сёння. Не хочам цябе чуць. Не хочам цябе слухаць». Узвялічым усемагутнага Бога Айца, які пажадаў, каб Марыю, маці ягонага Сына, праслаўлялі ўсе пакаленні. Пакорна просім, няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю маці міласэрнасці, дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто ў небяспецы. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты пажадаў, каб у доме Езуса і Юзафа Марыя стала маці сям'і. Няхай праз яе заступніцтва усе маці ў сем'ях падтрымліваюць любоў і святасць. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўмацаваў Марыю, калі яна стаяла каля крыжа, і ў час уваскрасення Сына напоўніў яе радасцю. Дапамагай прыгнечаным і ўмацоўвай іхнюю надзею. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю паслухмянай Твайму слову і сваёю вернаю слугою. Праз яе заступніцтва учыні нас слугамі і вучнямі Твайго Сына. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты укаранаваў Марыю як валадарку нябёсаў. Учыні, каб памерлыя вечна цешыліся у Тваім валадарстве разам са святымі. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Божа, крыніца усялякай праўды, аб усім гэтым просім праз Хрыста, Твайго Сына. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму, годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва у гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як наша Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры Старога Запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі узносяць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог Усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейснаю моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана, Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх. І падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Вызнаем таямніцу веры. Пане, калі спажываем гэты хлеб і п'ем з гэтага келіха, абвяшчаем Тваю смерць і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўным. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі і ўсім духавенствам, і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай зямлі, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім. Не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Спакой усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу, маім Збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону. І ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрахаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Молімся. Просім Цябе, Божа, дапамажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў найсвяцейшым сакрамантам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Затое перад намі ўрачыстасць Унебаўшэсця Пана. Будзем асаблівым чынам прасіць Божай ласкі, каб мы таксама услед за Хрыстом імкнуліся ў неба, да Валадарства Нябеснага. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О Марыя, Каралева Бялыніцкая, якая так ласкава спаглядаеш на нас, з дзіцячым даверам спяшаемся да Цябе з нашымі просьбамі і патрэбамі. Просім Цябе, узглянь на нас ласкава і выслухай нашыя просьбы. Прыйдзі да нас з дапамогай у шматлікіх нашых патрэбах. Найсвяцейшая Багародзіца, выпрасі нам у свайго Сына тую ласку, якую вельмі жадаем і якая нам так патрэбная. Будзем паўтараць: просім Цябе, Маці Божая, за засмучаных, каб іх суцешыла. Просім Цябе, Маці Божая, за ўсіх ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім Цябе, Маці Божая, за хворых, каб выпрасіла для іх здароўе. Просім Цябе, Маці Божая, за ўсіх, хто хістаецца, каб іх падтрымала ў добрым. Просім Цябе, Маці Божая, аб адраджэнні веры на Магілёўскай зямлі і вернасці Евангеллю Хрыстоваму. Просім Цябе, Маці Божая. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Цяпер будзем казаць: дапамагай нам заўсёды. Заступніца нашага Бога, дапамагай нам заўсёды. Скарбніца ўсялякіх ласкаў, дапамагай нам заўсёды. Маці святой вытрымкі, дапамагай нам заўсёды. Надзея нашага збаўлення, дапамагай нам заўсёды. Настаўніца духоўнага жыцця, дапамагай нам заўсёды. Сапраўдная дарога да неба, дапамагай нам заўсёды. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаганная, маліся за нас. Маці Непарушная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці Добрай Рады, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, маліся за нас. Панна Хвалы Годная, маліся за нас. Панна Праслаўлёная, маліся за нас. Панна Магутная, маліся за нас. Панна Ласкавая, маліся за нас. Панна Верная, маліся за нас. Люстра Справядлівасці, маліся за нас. Сталіца Мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня Духоўная, маліся за нас. Святыня Хвалебная, маліся за нас. Святыня Слаўная Пабожнасці, маліся за нас. Ружа Містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты Рогі, маліся за нас. Каўчэг Запавету, маліся за нас. Брама Нябесная, маліся за нас. Зорка Ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху Першароднага Зачатая, маліся за нас. Каралева Унебаўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева спакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Каралева Панна, просім, паспрыяй нам на любой дарозе, у бядзе, трывозе. Светлая, святая, прыгажосцю ззяе, так анёл нябесны вобраз Твой данёс нам, што ў нябесным сянні ўсе мы бачым Панну на іконе гэтай, Каралева свету, чыстую, святую, люд сябе шануе, бо ў кароне хочуць бачыць цябе вочы. Скарб жыцця святога, дадзены ад Бога. Жыць у супакоі у беларускім краі. Ты дазволь нам, Пан, Амэн.